Напярэдадні Дня Канстытуцыі прадстаўнікі ўлад традыцыйна сустракаюцца з моладдзю, будучым краіны гарантам яе далейшага паспяховага развіцця. Уручэнне галоўнага дакумента ва ўрачыстай атмасферы для юных грамадзян асаблівы гонар. Ребята, которые целеустремленные, ребята, которые желают сделать очень многое для своей малой родины, для своего населенного пункта, для своего города, деревни. И вот это объединение в масштабах страны, оно показывает, насколько люди сплоченные, насколько люди нацелены на общий, хороший, достойный результат. Я полностью себя теперь причисляю к белорусской нации. Я рада, что я белорусская и что живу в этой стране. Уручэнне пашпартоў у 75годдзе вялікай перамогі сімвалічна было прымеркавана да адкрыцця выставы «Партызаны Беларусі». Гістарычныя фотаздымкі, узнагародныя лісты, баявыя характарыстыкі партызаны-падпольшчыкаў Берасцейшчыны. Усяго больш за 7 дзясяткаў экспанатаў прадстаўлены на выставе ў Брэсце. Экспазіцыя аснавана на дакументах інтэрнэт-праекта выдавецкага дома «Беларусь сёння» і Нацыянальнага архіва Беларусі. Выставка, которая сегодня открывается в Бресте, это первый наш этап, когда мы открываем такую выставку. Это в поддержку этого проекта, чтобы люди узнавали и о своих земляках, могли почитать подвиги, могли почитать какие-то интересные фрагменты о деятельности и боевых путях партизанских отрядов. В общей сложности это будет постоянно действующий портал. Мы планируем разместить на этом портале более 450 тысяч документов, которые хранятся у нас в фондах Белорусского штаба партизанского движения. Работа над пополнением портала проводится ежедневно. И, как уже вот сегодня было сказано, на сегодняшний день 82 477 представлено персональных данных о партизанах. З дапамогай адмысловага інтэрактыўнага стэнда праекта «Партызаны Бай» кожны жадаючы можа ўвесці прозвішча свайго продка і знайсці адпаведныя дакументы, напрыклад, узнагародныя лісты з характарыстыкай. Зрабіць гэта на партале можна і праз сетку інтэрнэт. Выстава ў Брэсце адкрыта для наведвальнікаў да 22 сакавіка. 14 сакавіка аналагічная экспазіцыя будзе прадстаўлена ў Магілёве. Пасля таго, як выстава пабывае ва ўсіх рэгіёнах краіны, арганізатары плануюць сабраць агульную экспазіцыю, у тым ліку і для краін замежжа. Вераніка Якавец, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».